копал я тут, как саджать помидоры, а тут хоп, вот таки шкодник. Вы бачите, вось он. Тынь. Отдал бы курам, але нема кураў. Думаю, что рабіць. Можа, на двор яго кідануць, каб птушкі з'елі. А можуть же не з'есці. І ён просто ў зямлю зноў полезе. Таму трэба яго просто, як у нас робяць, смяротна пакараць. Ах ты! Ухіліўся! Ухілянт! І што гэта? І гэта хіба смяротная кара? Галаву просто адрэзаць, каб не змог есці. Всё. А ці ўсё? Напішыце ў каментарах. Ну, ён же не зможа есці больш. Вось і ўсё. Значыць, ён, напэўна, памёр. Таму, калі ласка, подписывайтеся на канал и ставьте подобайки, калі вам падабаецца такія пазітыўныя відэо.